Падрыхтоўка до Новага года, доўгачаканы сямейны рытуал і клопаты. У любым выпадку упрыгожванне дома працэс традыцыйны і не хуткі. Але важна пры гэтым памятаць і аб правілах бяспекі. Адна толькі ёлка патрабуе нямала ўвагі. Калі набываеце штучнае дрэва, пракантралюйце наяўнасць сертыфіката пажарнай бяспекі, які гарантуе пакрыццё спецыяльным рэчывам. Калі сімвал свята ўжо ў доме, не усталёўвайце яго ў любым вольным месцы. Подыскивая место для новогодней красавицы, важно задуматься не только о том, где эффектнее она будет смотреться, но и где безопаснее. Как правило, это вдали от электроприборов и батарей. Прылаўкі магазинаў здзіўляюць разнастайнасцю розных навагодніх цацак, але да візновага года бяспека вышэй за ўсё. Выратавальнікі не рэкамендуюць вешаць на ёлку упрыгожванні з паперы, тканіны, ваты, фатаграфій, алюмініевай фальгі. Ні ў якім разе нельга выкарыстоўваць свечкі. Адкрыты агонь можа стаць прычынай бяды. Брэсцкая сям'я Ярашук, дарэчы, паклапацілася пра бяспеку ў доме. При выборе игрушек обращаем внимание на то, чтобы игрушки не были легковоспламеняющимися, а были стеклянные либо пластмассовые. Не берем, конечно же, игрушки из ваты, из фольги, потому что знаем, что это все легко воспламеняющиеся, и стеклянные игрушки мы вешаем повыше, так как у нас маленький ребенок, а игрушки из пластмассы мы вешаем пониже. Важны элемент упрыгожвання навагодняй прыгажуні гірлянда. Імі афармляюць аконныя праёмы і сцены і мэблю. Адным словам, небяспека на кожным кроку. Канешне, калі да пытання падысці безадказна. Какая же елка без гирлянды? Помните о том, что она должна быть качественной, безопасной, приобретенной в магазине. Ее изоляция плотной, гибкой, без внешних повреждений, а лампочки закрытыми. Использовать новогоднее украшение стоит только согласно инструкции. И еще одно важное правило. Не оставляйте гирлянды включенными, уходя из дома или же на ночь. Ці варта адмаўляцца маладым бацькам ад навагодняга задавальнення ў выглядзе ёлкі, калі ў іх маленькае неспакойнае дзіця ці жывёла ў хаце? Не, лічаць многія сучасныя прагрэсіўныя бацькі. Варыяцыі на тэму упрыгожанняў і бяспечнай ёлкі мноства. Дастаткова звярнуцца да інтэрнэту. Падвесныя ёлкі, ёлкі-падманкі, намаляваныя дрэвы. Просты спосаб перагарадзіць дзецям і жывёлам шлях, збудаваць святочную барыкаду. Варыянтам для стварэння свята мноства. Галоўнае жаданне і веданне правілаў бяспекі. Софія Бережная, Владимир Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».